Прывітанне, сябры! А вы ведаеце, як за 10 хвілін любое мяса прыгатаваць так, каб яно таяла ў роце? Не? Дык я вам зараз пакажу. Менавіта для гэтага я ўзяў у краме ялавічыну, гэта кумпяк. І на думку многіх, кумпяк гэта тое мяса, якое немагчыма зрабіць мяккім. Але ж я вам зараз пакажу, што гэта не так. Бярем ялавічыну і нарызаем яе такімі мелкімі і тонкімі кавалачкамі, якімі гэта толькі магчыма. Для гэтага трэба, каб нажы былі добра наточаныя. Але ж вось глядзіце, ну зусім мелка. Як на карпаччо. Нам трэба зараз будзе падмарынаваць гэтае дзела. І вы паглядзіце, што я прыгатую яе так, што яе можна будзе есці нават без зубоў. Такой сабе, ведаеце, рэцэпт на старасць. Ну, канешне, вось пражылкі гэтыя ялавічныя нічога не пераможа. Яны ўсё роўна будуць даўгагуляючыя. Вось такім чынам мелка ўсё гэта нарызаем. Сакрэт гэтага рэцэпта крыецца ў марынадзе. Для гэтага бярем соевы соус. Многа не трэба. Ну, вось давайте 2 столовыя лыжкі на гэту колькасць мяса. Так, паперчым. Чорны перец. І ён ніколі не будзе лішнім. Так. І крыху солі. Прысалілі. І вось цяпер, ну да, соевага дастаткова. І цяпер цвік праграмы. Вось той самы інгрэдыент сакрэтны. Гэта яйка. Звычайнае курынае яйка. Яго убіваем у нашае мяса і добра ўмешваем, каб наша яйка добра так усё абвалакло нашу ялавічыну. Яно пачне ўпітвацца ў мяса і марынаваць яго. І астатняе, што нужна дадаць у гэты марынад, гэта звычайны крахмал. Можна кукурузны, можна бульбяны. Бульбяны крахмал я раблю самастойна. Вось тут па спасылке вы знайдзеце відэа, дзе я паказваю, як гэта робіцца. Дадаем крахмал к мясу. І таксама добра перамешваем. Тут можаце не баяцца, што ён зробіцца як мука камкамі. З крахмалам такога не адбываецца. Крахмал добра перамешваецца і ў вадзе, і ў халоднай, і ў цёплай. І таксама з усімі марынадамі ён добра, так, ну, суадносіны ў яго добрыя. Вось, бачыце, ён перамяшаўся, нігдзе ніякага камочка не асталася. Нам проста нужна астатнія інгрэдыенты падрыхтаваць, нарэзаць іх, таму пакуль што ён пастаіць тут і памарынуецца. Нам патрабуецца балгарскі перец. Можна ўзяць любой. Зялёны, жоўты, чырвоны. У мяне вось такой. Яго трэба пачысціць. Я раблю гэта так. Качарышка ідзе вон. Яго трэба нарэзаць палоскамі. І чым буйнее будуць палоскі, тым больш гэта будзе пахожа на усходнія і нейкія стравы. Так званая будзе ялавічына па-ўсходняму. Я нават буду яе есці палачкамі. Мне так больш падабаецца. Так, яшчэ адзін перец, яго таксама чысцім. О, з бонусам. Як я люблю такія перцы з бонусам. Бярэш адзін, атрымліваеш 2. Прыгажосць. І таксама парэжам. Таксама буйна трэба нарэзаць цыбулю. Для гэтага разрэжам яе напалам. І вось так вось ад цэнтра на кавалачкі, як быццам мы нарэзаем арбуз. Ну і каб наша страва
зусім ўжо стала ўсходняй, дадаем туды кавалачак імбіра. Але ж яго, у адрозненне ад цыбулі і перца, трэба нарэзаць дробна-дробна. Так, ну вось столькі будзе дастаткова, палову гэту оставляем. Таксама патрэбен чеснок. Тут бярем, ну, 2-3 зубкі, больш не трэба. Ось 3 будзе дастаткова. Іх таксама давім. Ну, што я вам расказваю, вы ўжо не першы раз глядзіце мае відэа і ўсё ведаеце. Бачыце, як лёгка вынімаецца. Это смецце. Ах, это последствия надто наточенных ножей. И режем его можно вот так, не мелко, а лишь тонкими пластинками. И вот уже это сочетание чесноку и имбира точно зробить гэтую страву усходней. Добра разогреваем нашу пательню и додаем туды олей. Я беру оливковый, але ж можно и сланечниковый, это не так важливо. Ну, просто я люблю, коли это оливковый. Олею додаем довольно богато. На добра разогретую пательню с олеем додаем нашу яловичину, але не все одразу, а порциями, каб яны ў один слой покрывали пательню и добра одразу присмаживались. Ну, вот такую колькость можно на 2 раза разделить. Глядите, как пательня у вас была с широкими полями, добро было перемешивать. И тут, глядите, спочатку мы ее смажем быстро. Ну, менавіта 1-2 хвилинки, тільки до того часу, як пропаде остатній кавалок розового кольору. І достатково. Ось, бачите? Все, як тільки все кавалки колір змінили, берем і винімаємо її у миску. Мясо забрало на себе частку олею, і коли ви лічите, що там замало осталося, можна криху додати. Зусім криху, бо яшчэ мы будем вяртаць наше мясо обратно. І зараз отправляем туды нашу огороднину. Так, можно подкинуть огню. И хай присмажится. Огороднину надто довго смажить не треба. Важливо тільки, каб яна прогрелася і цибуля згубила свою таку ось гэтую борзость, пекучість і просто прогрелася і як каб огородина осталася хрустящей. Отправляем сюди наше м'ясо разом з усім соком і олеєм, що вона на себе забрала. Так само додаємо сюди чайную лыжку воцату. Калі нема рисового, берите звичайний 9%, но тады тільки полову лыжки. Так, за воцатом треба криху цукру, такую, ну, добрую такую щепотку. Яшчэ додадим столовую ложку соевого соусу. Ну, можно даже криху больше, у нас довольно много у пательни всего. Так, можно перемешать. И разведем теплой водой столовую ложку крахмалу
І так само відправляємо у пательню. Хутко перемішуємо. Зараз крахмал загустіє. Саме час додати сюди наш імбір з чесноком. І так само все перемішуємо. Все, як тільки додали імбір, перемішали, виключаємо газ. Давайте спробувати. Это як я і казав, жувати гэта не треба. Перчик добрий. Такі звонкі. Ну, а що тут може не подобатися? Гэта мясо з агародніны. Смачно, полезно. На здоров'я. А з вами був, як завжди, Єгор. Підписуйтесь на мой канал, ставте подобайки, пишите коментарі. А так само не забывайте, что все грамовки, все рецепты вы знайдете в моем телеграм-канале. Ссылка в описании. Смачно їсти.